Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, паважаныя сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Давыда Гарадзенскага. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Давайте пачнем з біяграфіі гарадзенскага старосты і кашталяна Давыда. Давыд Гарадзенскі, Давыд Даўмонтавіч, сын пскоўскага князя Даўмонта. Ён нарадзіўся ў 1283 годзе у Пскове, там, дзе быў ягоны бацька і маці, дзе ягоныя бацькі. Але Даўмонт ён таксама, ён уцякаў з Літвы, як кажуць, у Пскоў. Таму, хутчэй за ўсё, ён, скажем так, мае беларуска-літоўскае паходжанне па сучасных мерках. Ён перасяліўся ў горадню, калі меў дзесьці каля 17 гадоў. І вельмі хутка пайшоў па такой кар'ернай лесвіцы. Стаў кашталянам, кіраўніком замку, а пазней старостам. Старостам, это значыць, ужо ўсім горадам кіраваў не толькі абаронай замку. А ён быў жанаты з Бірутай, дачкой вялікага князя літоўскага Гедыміна, і стаў адным з самых такіх славутых ваяроў і абаронцаў айчыны ад крыжакоў. Загінуў трагічна ў 1326 годзе. Раскажыце пра узгаданую намі гістарычную эпоху. Эпоха, у якую давялося жыць Давыду Гарадзенскаму, гэта быў час такі трывожны. Вялікае княства літоўскае, яно толькі стала на ногі, калі можна так сказаць, утварылася ўжо стабільная дзяржаўная інстытуцыя. Ён жыў у час, калі яшчэ быў сталіцай Новагародак. Толькі ў 1323 годзе, за 3 гады да ягонай смерці, была перанесена сталіца ў Вільню. Горадня, гэта горад такі быў на заходні фарпост вялікага княства літоўскага, і асноўная барацьба ішла за існаванне нашай старажытнай дзяржавы, таму што Таўтонскі ордэн, які аб'яднаўся з Лівонскім ордэнам, дзеля таго, каб заваяваць гэтыя землі. І ў гэтым змаганні вельмі важная роля належала канкрэтным кіраўнікам канкрэтных гарадоў. Таму што рыцары таўтонскія ішлі такі наступным чынам. Калі яны займалі нейкую тэрыторыю, яны там будавалі свае ўласныя замкі. Але самай вялікай перамогай сваёй лічылася, калі яны зоймуць ужо існаваўшы існы замак, і тады яны могуць прасоўвацца далей. І вось кожны такі кашталян, кожны рыцар, абаронца замка, ён быў на вагу золата. Асабістыя якасці нашага гістарычнага госця. На сённяшні момант кажуць, што Давыд Гарадзенскі, ён быў сапраўдным рыцарам. Летапісы захоўваюць пра яго вельмі такія хвалебныя словы, у тым сэнсе, што ён быў чалавекам, які не шкадаваў сябе дзеля таго, каб абараніць родны край. Па-першае, ён лічыў так, што ніколі не трэба закрывацца ў горадзе, таму што доўгую аблогу могуць не вытрымаць проста. Каб мы разумелі, замак гэта не такая вялікая забудова па плошчы, а туды ў замак сцякаліся ўсе жыхары з пасадаў. Пасады гэта вакольны горад, не абаронены. І таму, канешне, людзі доўгі час не могуць у такой шчыльнасці знаходзіцца, не хапала ежы, не хапала вады. Таму ён заўсёды не толькі абараняўся, але і атакаваў. Ён імкнуўся заўсёды ісці наперад. Вось гэта рыса характару, што патрэбна змагацца не толькі абаронай, але і наступам. І пераносіў баявыя дзеянні на тэрыторыю ворага. Хадзіў на Прусію, на Бранденбург. Заўсёды ісці наперад, ніколі не адступаць. Таму што чым больш ты абараняешся, тым больш ты губляеш. Але задача была ў тым, каб проста перасталі нападаць на вялікае княства літоўскае. І ён быў чалавекам высакародным. Пра яго пісалі, што там ён не здзекваўся з палонных ніколі. Ён не дабіваў параненых. Ён быў чалавекам шляхецкага гонару. Месца і роля Давыда Гарадзенскага ў барацьбе з крыжакамі. Сапраўды, можа быць, у пачатку 14 стагоддзя ён быў чалавекам нумар 1, ваяром нумар 1, які змагаўся з крыжакамі. Нават вялікі князь літоўскі Гедымін тут у гэтым сэнсе яму саступаў.
Па-першае, што арганізацыя эфектыўнай абароны. Значыць, ён меў пастаянную дружыну, таму што асноўная баявая сіла Великакняства Літоўскае гэта было рушэнне. Рушэнне гэта калі шляхта, рыцарства яно збіраецца ў войска. А пакуль яно збярэцца, крыжакі ўжо даходзяць да Навагрудка ці да Вільні, можа пазней як сталіцу. У яго пастаянная дружына, яна пастаянна гатовая абараняцца, прафесійныя войскі. Ён пераймаў тактыку рыцарскіх паходаў. Ён збірае войска, даспехі вязуць у абозе, а лёгкая конніца ідзе ўперадзе. І лёгкая конніца затрымлівае, скажем так, напад ворагаў, пакуль рыцары апрануць даспехі. Ён адбіў некалькі нападаў на Навагрудак. Навагрудак на той момант сталіца, і вось 1315 год. Лічылася, што ўжо горад будзе ўзяты. Это 100% велізарнае рыцарскае войска на чале з магістрамі і так далей. Ён адбівае 2 напады за 1 год. Ён ідзе на тэрыторыю Прусіі і, дзякуючы ягоным пераносу баявых дзеянняў, рыцары адступаюць з тэрыторыі Беларусі. Канешне, цяжка перацаніць ягоную ролю. Пра яго спявалі песні. Гібель у росквіце славы. Раскажыце больш падрабязней. 1326 год ён арганізуе вялікі паход у адказ. Адказ чаму? Таму што крыжакі знішчылі ягоную сям'ю. Яны прыйшлі, асабіста пачалі супраць яго ваяваць. Захапілі яго сям'ю, знішчылі. Ён арганізуе паход у адказ. Ён ідзе на Бранденбург, такі нямецкі горад. Ён заваёўвае вельмі шмат замкаў, ён разбівае рыцарскае войска нямецкае ў полі, і крыжакі не знаходзяць нічога іншага, як падкупіць аднаго з польскіх палонных, рыцара Анджэя Госта, які здрадніцкім ударам у спіну забіў Давыда Гарадзенскага. Воі неслі яго на руках, вось сотні кіламетраў, і ён быў пахаваны каля гарадзенскай каложы з усімі вайсковымі ўшанаваннямі. Чаму ў Беларусі памятаюць асобу Давыда Гарадзенскага? Таму што, напэўна, гэта такі вось герой параўнальна з рыцарамі круглага стала ў Англіі, там з французскай там Жанай д'Арк, там з рыцарамі караля Рычарда Львінае сэрца. Вось ён такога ўзроўню. Гэта рыцар, які сімвалізуе гонар, мужнасць і хрысціянскі абавязак перад бліжнім. Здаецца, што Давыд, вядомы па прозвішчам Гарадзенскі ці шчыт панямоння, чалавек далёкай да нас эпохі. Аднак імя яго абышло амаль усю Еўропу. З аднаго боку мяжы яго называлі апорай дзяржавы, з другога чалавекам, які прадаў душу д'яблу. Відавочна, што за ўсё сваё жыццё гэты ліцвін не зведаў ніводнай паразы, акрамя здрадніцкага і смяротнага удара дзіды ў спіну. Ён пачаў сваю кар'еру ў самым небяспечным замку Літвы, Гарадзенскім. У 1305, 306, 311 і 324 крыжакі спрабавалі захапіць гародню, але безвынікова. У чым сакрэт поспехаў Давыда Гарадзенскага? На думку даследчыкаў, у незвычайнай ваеннай тактыцы, некаторыя прынцыпы якой і дагэтуль прымяняюцца ў падраздзяленнях спецназу. Мяне натхняе, што наша беларуская зямля нарадзіла, прыняла, узрасціла шмат годных і таленавітых людзей. І я не толькі пра мінулае, але і сучаснае. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, Урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!